Чаму Лукашенко звольніў міністра і што будзе з ім далей? Як і чаму чыноўнік трапіў у псіхбальніцу, а таксама што забаранілі прадаваць у Беларусі? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко нечакана звольніў міністра і адразу адправіў яго на павышэнне. Гаворка пра Уладзіміра Пярцова, які апошнія 3 гады працаваў міністрам інфармацыі. Цікава, што Пярцоў пачынаў у 90-х як вядучы віцебскіх дыскатэк. Пасля ён працаваў на рэгіянальным тэлебачанні, а затым і ў перадачы «Добрай раніцы Беларусь» на БТ. Папулярным вядучым ён у выніку так і не стаў, але ж зрабіў узорную чыноўніцкую кар'еру. Магчыма, у гэтым яму дапамог удалы шлюб. Пярцоў жаніўся на дачцэ Александра Радькова, блізкага да Лукашэнкі чыноўніка, які быў міністрам адукацыі, працаваў намеснікам кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, а пасля ўзначальваў Белую Русь. Пасля шлюбу Пярцова зрабілі дырэктарам тэлеканала «Мір». На гэтай няпыльнай пасадзе ён правёў аж 10 гадоў, і хоць пры ім тэлеканал не паказваў ніякіх поспехаў, у 21 годзе Пярцова нечакана паставілі міністрам інфармацыі. Менавіта пры ім адбыўся поўны разгром незалежных медыя. Былі закрытыя Тутбай, Наша Ніва, Белапан і іншыя СМІ. Таксама быў нармалізаваны онлайнер. Цяпер там больш няма ані слова пра палітыку. Праўда, будзем шчырымі, невядома, наколькі гэты рэпрэсіўны курс быў персанальнай ініцыятывай Пярцова. Рэч у тым, што адначасова з прызначэннем Пярцова на пасаду міністра пайшоў на павышэнне яго папярэднік Ігар Луцкі, які стаў намеснікам па ідэалогіі ў адміністрацыі Лукашэнкі. І калі Пярцоў у першыя дні працы міністрам акуратна казаў, што ў Беларусі заўсёды былі і будуць апозіцыйныя СМІ, то Луцкі упэўнена перайшоў да тэрору ў адносінах журналістаў і рэдактараў. І зараз сітуацыя паўтараецца, бо Ігара Луцкага перавялі ў сенатары, і Пярцоў паўтарае яго шлях. З крэсла міністра ідзе на працу ў адміністрацыю Лукашэнкі, прычым на тую ж пасаду, што і Луцкі. Будзе адказваць за ідэалогію. Праўда, будзем шчырымі. Нейкай адлігі чакаць ад яго, напэўна, не варта. Усё ж на носе выбары прэзідэнта, пра якія Лукашенко вельмі хвалюецца і пастаянна накручвае як сябе, так і сілавікоў-чыноўнікаў. Таму галоўнай задачай Пярцова хутчэй за ўсё стане проста працягваць цэнзуру і рэпрэсіі. Пра галоўныя задачы для свайго новага ідэолага Пярцова адкрыта сказаў і сам Лукашенко. Гэта прапаганда і контрпропаганда. Сейчас идет информационная война. Прежде всего СМИ. Экономическая война. Иначе ее не назовешь. Мы делаем все для того, чтобы уберечь страну от горячей войны. Прычым Лукашенко вельмі красамоўна павучыў Пярцова працаваць. Проста паслухайце гэты кавалак. Лукашенко фактычна кажа, што калі трэба, то схлусім. Але ж і хлусіць трэба акуратна, а то не павераць. Если нужны информационно-психологические операции, это мы можем сделать запросто. Но основа всего правда. Вот любые психологические операции ничего не стоят, если в основе не лежит правда. Нам не надо ничего придумывать. Возьмите, вот, допустим, информационно-психологических называют операций на границе. Зачем нам врать? Посмотрите, сколько трупов валяется сегодня на границе. Снег сошел, ужас, мне каждое утро докладывают. И что больше выкидывают их. Вот вам психологические операции, снимай и показывай этих негодяев, которые убивают людей, мигрантов этих, и выбрасывают на нашу территорию. Пасля, праўда, Лукашэнку зноў панесла. Як звычайна бывае, калі ён не чытае з паперкі, а прамаўляе ад сябе. Ён і падзяліўся сваімі страшнымі фантазіямі і папалохаў тэрактамі. Закоперщиками всего, инициаторами являются наши беглые. Мы абсолютно знаем, чем они там занимаются, бегают по разным центрам принятия решения и советникам от Америки до Брюсселя, просят деньги и, самое главное, дайте на СМИ, на СМИ, на СМИ. На что кураторы ему говорят: ребята, ну СМИ уже были, надо что-то погорячее, типа московского Крокус-Сити, не дай бог, теракты и вооруженное противостояние в Беларуси. Цель зайти в Беларусь и хотя бы кусочек земли захватить, объявить власть свою и позвать сюда иностранных, ну не наёмнікаў, уже войска. Лукашенко нават падзівіўся, а навошта украінцам полк Каліноўскага, маўляў, чаго гэта Украіна абвастрае адносіны з Беларусю.
У Гомелі чыноўніка адправілі на прымусовае лячэнне ў псіхіятрычную бальніцу. Пачалося ўсё, праўда, з затрымання за карупцыю. Намесніка кіраўніка веткаўскага райвыканкама ўзялі за хабар, але падчас следства экспертыза паказала, што ў чыноўніка сур'ёзныя праблемы з галавою. А канкрэтней гэта, цытата з прысуду, вар'яцкія ідэі пра шлюбную нявернасць. У выніку турмы ён пазбег, але на волю таксама не выйдзе. Прынамсі, у найбліжэйшы час, бо суд прызначыў чыноўніку прымусовае лячэнне ў псіхіятрычным стацыянары, яшчэ і з узмоцненым рэжымам. Абсалютна дзікая гісторыя адбылася ў Маладзечне. Там знік 41гадовы мужчына. Сілавікі пачалі разбірацца і вось што высветлілі. Аказалася, што мужчына пачаў выпіваць, што вельмі не падабалася яго жонцы. Яна паскардзілася пра гэта сваім немаладым бацькам, і тыя паклікалі зяця ў госці на размову. Падобна, што гутарка не задалася, бо ў выніку пенсіянеры накінуліся на госця з малатком і збілі яго да смерці. Прычым наступныя суткі цела праляжала ў іх кватэры. Толькі пасля яны вырашылі пазбавіцца ад яго. Зяця яны распранулі, завярнулі ў цэлафан і вывезлі ў лес, дзе пасля закапалі, а малаток, якім забівалі, а таксама мабільнік загінулага, пенсіянеры выкінулі ў раку. У выніку сілавікі затрымалі толькі 65гадовага цесця, які расказаў усю праўду, але яго жонка, цешча забітага, паспела выехаць з Беларусі. Цяпер следчыя рыхтуюць дакументы для абвяшчэння жанчыны ў міжнародны вышук. Яе муж заключаны пад варту. Пажылому мужчыну пагражае аж да 25 гадоў зняволення. Прычым немалады ўзрост, можна сказаць, яго выратаваў. Каб ён быў маладзейшым, то мог бы атрымаць і расстрэл, але ж для мужчын старэйшых за 65 гадоў такая мера пакарання ўжо не прымяняецца. Культ асобы Лукашэнкі набывае ўжо нейкія зусім трагікамічныя формы. Цяпер яго прыхільнікі слухаюць стоячы не толькі дзяржаўны гімн, а і новую песню лукашэнкаўскай нявесткі. Гаворка пра нягеглы твор пад назвай «Бацька», дзе ёсць, напрыклад, такія радкі «Бацька у нас крутой, в мире один такой». Аўтарка тэксту жонка сярэдняга сына Лукашэнкі Дзмітрыя, вядомая пад псеўданімам Ганна Сялук. І цяпер на мінскім з'ездзе нядаўна створанай праўладнай партыі «Белая Русь» верныя лукашэнкаўцы вырашылі слухаць гэты твор стоячы. Прычым адзначым, што ніхто не патрабуе ад іх уставаць пад гэтую песню. Усё гэта яны робяць самі па ўласным жаданні. Чым толькі дадаюць трагікамічнасці ўсёй гэтай сітуацыі. Лукашэнкаўцы працягваюць знішчаць памяць пра Кастуся Каліноўскага. Цяпер прапагандыст Вадзім Гігін, нядаўна прызначаны дэпутатам, анансаваў чарговую серыю. Ён пахваліўся, што ў беларускай тапаніміцы застаецца ўсё менш і менш месцаў, звязаных з Кастусём Каліноўскім, якога Гігін у чарговы раз назваў польскім рэвалюцыянерам-тэрарыстам. Дэпутат таксама анансаваў перайменаванне вуліцы Каліноўскага ў Мінску. Ён заявіў, што нібыта паступае ўсё больш і больш зваротаў грамадзян з гэтай нагоды, і Гігін упэўнены, што вуліцу неўзабаве пераймянуюць. Тут нагадаем, што ў снежні перайменавалі гімназію ў Свіслачы, якая з савецкіх часоў насіла імя Каліноўскага, але цяпер стала гімназіяй імя падпольшчыцы Праскоўі Васіленкі. Ніякіх прынцэс у Беларусі. Улады забаранілі продаж тавараў расійскай кампаніі, якой належаць брэнды вядомых марак гарбаты «Прынцэса Нуры», «Прынцэса Гіта», «Тэс», «Грынфілд», а таксама кавы «Жакей». Прычына простая, у пакеціках гарбаты знайшлі цвіль. Цяпер усю прадукцыю гэтай кампаніі беларускія прадаўцы мусяць зняць з продажу і знішчыць альбо вярнуць вытворцу. Беларускага дальнабойшчыка знайшлі мёртвым у Італіі. Цела мужчыны было побач з яго машынай у невялікім курортным гарадку Пескьяра-дель-Гарда. Вядома, што загінуламу было 54 гады. Першапачатковая версія такая, што бяда здарылася з натуральных прычын, але дакладныя абставіны здарэння будуць вядомыя толькі пасля ўскрыцця і экспертызы.
Да бацькі і сына прыйшоў губазік, каб пакараць за татуіроўкі. Сілавікі хваляцца чарговым пакаяльным відэа. На ім мужчына кажа, што 8 гадоў таму набіў сабе на грудзях тату з пагоняй. І хаця гэты славуты герб унесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў, цяпер сілавікі прымусілі мужчыну паабяцаць, што ён пазбавіцца ад гэтай татуіроўкі. Акрамя таго, схапілі і сына мужчыны, прычым таксама за малюнак на скуры. У яго была наколатая, скажем так, не вельмі паважлівая абрэвіатура на адрас сілавікоў. Гэты надпіс беларускія ўлады унеслі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Што з бацькам і сынам было далей і ці выставілі ім нейкія абвінавачванні, пакуль невядома. Беларуская касманаўтка Марына Васілеўская удала вярнулася на зямлю. Яна правяла ў космосе 14 дзён і 6 красавіка прызямлілася ў раёне казахстанскага горада Жезказган. Разам з касманаўтам Навіцкім яна адправілася ў Маскву, дзе будзе праходзіць рэабілітацыю. Пасля Васілеўскую чакаюць у Беларусі, і можна ўпэўнена казаць пра сустрэчу з Лукашэнкам і яе далейшую кар'еру як новай зоркі прапаганды. Сам Лукашенко ўжо радасна заявіў, што ноч не спаў, бо сачыў за прызямленнем Васілеўскай у жывым эфиры. Эмоции самые тяжелые, потому что ночь бессонная. Я смотрел в прямом эфире отстыковку спускаемого аппарата. Переживали? Ну, когда твои дети будут в космосе, поймешь, что такое гражданка Беларуси и гражданин Беларуси в космосе. Прызнаўся, што забіў дваіх і атрымаў штраф. Але як такое магчыма? Выпіўшы жыхар Магілёва адпачываў разам з сям'ёй і ў нейкі момант вырашыў пажартаваць. Мужчына пазваніў у міліцыю і расказаў, што забіў дваіх чалавек, а целы закапаў проста на лецішчы каля дрэва. Ці павесялілі такія жарты сілавікоў, дакладна невядома. А вось мужчыну цяпер наўрад ці смешна. Яго хуценька знайшлі і завялі крыміналку за ілжывы данос. У выніку суд выпісаў тэлефоннаму жартаўніку штраф у 1100 рублёў. Ты не хочаш спачуваць? Тады чакай сілавікоў. Схапілі яшчэ аднаго мужчыну, які пакінуў негатыўны каментар пра страляніну ў маскоўскім Крокусе. Гэта ўжо як мінімум 13-ы беларус затрыманы за выказванні на гэтую тэму. Хапун ідзе вельмі жорсткі. Вядома, што затрымалі нават дзяўчыну, якая спытала ў каментарах, чаму пасля Крокуса ў Беларусі адмяняюць забаўляльныя мерапрыемствы, а калі Расія бамбіць украінцаў, не. Проста на мяжы сілавікі затрымалі свайго былога калегу Яўгена Ціханова, які калісьці скончыў акадэмію міліцыі і працаваў участковым, але пасля звольніўся па ўласным жаданні, стаў айцішнікам і пераехаў за мяжу. Цяпер мужчына вяртаўся ў Беларусь. Ён прыехаў, каб адсвяткаваць дзень народзінаў сваёй мамы, а таксама аформіць на яе даверанасць. І скончылася ўсё вельмі кепска, бо Ціханова скруцілі на мяжы і выставілі абвінавачванні аж па 4 артыкулах, ад абразы Лукашэнкі да распальвання варожасці. Цяпер мужчыну пагражае да 6 гадоў за кратамі. А ў Пінску нечаканыя наступствы першага вясновага сонейка. Як толькі пацяплела, проста ў цэнтры горада пачалі масава з'яўляцца змеі. Яны грэюцца на наберажнай і проста сядзяць у кустах. Ядавітыя гэта госці альбо не, сказаць цяжка, але ж на ўсякі выпадак пры такой сустрэчы лепш праходзьце міма. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся заўтра.